Культурныя скрыжаванні. Добрый день, шановные радыёслухачы, з вами Алексей Стрельнікаў. Сёння нашы культурныя скрыжаванні будуць прысвечаны фестывалю нацыянальнай драматургіі ў горадзе Бабруйску. Ён стартуе 1 лістапада, па 6 лістапада ў гэтым годзе ён будзе праходзіць. І зрэшты, я трошкі хочу паразмаўляць па праграме вось таго фестываля, які будзе, але вельмі цікава паразважаць увогуле пра гэты фестываль. Я яго назіраў на самых розных этапах яго развіцця. І тут ад пачатку трэба сказаць, што вось фестываль нацыянальнай драматургіі ў Бабруйску гэта вельмі сімвалічна, і гэта, конечно, павінна быць, таму што у Бабруйску у нас тэатр імя Дуніна Марцынкевіча. Дуніна Марцынкевіч гэта пачынальнік беларускай драматургіі. Это вельмі цікава, калі мы ў школе вось праходзілі, нам разводзілі вось гэтыя паняткі. З аднаго боку нам казалі, што вось Дуніна Марцынкевіч ён пачынальнік беларускай драматургіі, а вось ёсць Кандрат Крапіва, які заснавальнік беларускай драматургіі. Маецца на ўвазе тое, што в прынцыпе тыя п'есы, якія Дуніна Марцынкевіч пісаў, яны па сутнасці распачалі драматургію на беларускай мове, яны распачалі вось такое асэнсаванне праз драматургію там беларускую ідэю, асэнсаванне беларускай ідэі, але драматургія, яна ўсё ж такі прывязана да тэатральнага працэсу. Тэатры яны вымагаюць ад драматургаў матэрыялу сучаснага. Тэатр мусіць мысліць адну сваю нейкую думку разам з аўдыторыяй, з тэатральнай залай, і вось якраз драматургі яны гэты запыт на актуальнасць выконваюць. І зрэшты вось гэта галоўная ідэя фестывалю драматургіі, на мою думку. Гэта павінен быць абавязкова фестываль менавіта драматургаў, я бы сказаў гэта так. І калі вось там больш 10 год таму я упершыню асабіста пабываў на фестывалі драматургіі, то канцэпцыя яго была вельмі размытая, праграма была вельмі няроўная, і акцэнт быў, канешне, у першую чаргу на беларускай нацыянальнай драматургіі. Былі п'есы Дударова, былі п'есы Купалы, Коласа, нашых класікаў. Былі таксама п'есы, прысвечаныя нашым класікам. Я памятаю, што Бабруйскі тэатр тады зрабіў пастаноўку, Таліпаў зрабіў пастаноўку, прысвечаную якраз Дуніну Марцынкевічу. Але таксама былі запрошаны на фестываль тэатры з Украіны, з Расіі, якія прывезлі сваю нацыянальную драматургію. Зрэшты, вось у выніку гэтая канцэпцыя фестываля, она была вельмі размытая, она была вельмі незразумелая. У тым сэнсе, гэта адначасова былі пастаноўкі класікі, адначасова былі пастаноўкі сучасных драматургаў, і самай рознай якасці, таму што драматургія таксама бывае розная. Ёсць аўтары, якія пішуць, там, умоўна кажучы, камедыі там на патрэбу публікі, іншыя драматургі яны развіваюць вось менавіта саму ідэю таго, што тэатр ёсць сёння. І гэта таксама вельмі складана, вельмі няпэўна. І тое, што гэта все адбывалася ў Бабруйску, невялічкім тэатральным горадзе, і гэта таксама несла свой адбітак, таму што бабруйская публіка, яна прызвычаілася да свайго вось тэатра, і бабруйскі тэатр ён мусіць выконваць там нейкія сваі сацыяльныя і іншыя абавязкі. Гэта вось такой паступовае развіццё як тэатральнага мастацтва, тэатральнага працэсу. І у выніку вось такого, умоўна кажучы, чалавека, ідэолага, які бы даў
адразу такую зразумелую агульнапрынятую канцэпцыю такого фестываля, яго на пачатку не было. І паступова што адбылося за гэты час? За гэты час у першую чаргу мы больш-менш разабраліся з тым, што такое сучасная драматургія ёсць, і разабраліся, што гэта не нейкі аднародны феномен. Я ўспамінаю нават даследаванне дысертацыйнае маёй калегі Крысціны Смольскай, якая развіла ўсіх сучасных аўтараў, якія пісалі за апошнія 20-30 год на некалькі плыняў, здаецца, 3 ці 4 яна нават выяўляла напрамкі. І ўжо гэта як бы ідэя, яна магла стаць вось у фундамент нейкага фестываля. І таксама вельмі важна тое, што у гэты фестываль ён існуе у кантэксце фестывальнага працэсу Беларусі, які вельмі разнастайны. У нас ёсць буйны міжнародны фестываль тэарт, які вось ідзе гэтымі днямі, які меў магчымасць запрашаць вялікія пастаноўкі з усяго свету. У нас ёсць студэнцкі тэатральны фестываль, у нас ёсць фестывалі у Магілёве, у Брэсце, якія таксама вырашаюць такія лакальныя задачы па фарміраванні вось тэатральнай публікі ў сваіх гарадах і запрашаюць самыя розныя пастаноўкі самага рознага фармата. І зрэшты высветлілася, што такая вось запатрабаванасць, напрыклад, пастановак малых гарадоў. У нас акрамя абласных цэнтраў тэатры ёсць у Пінску, у Слонімі, у Мазыры, у Маладзечні. Яна невысокая, і для гэтых фестываляў, для гэтых тэатраў таксама патрэбны нейкі свой фестываль. Ён таксама патрабуюць вось нейкай такой, скажем так, такого унутранага чэмпіянату па тэатры. І зрэшты вось тое, што казаў наконт драматургічнай канцэпцыі, абсалютна лагічна было бы там, напрыклад, сучасныя нейкія лабараторыі, сучасныя складаныя тэатральныя эксперыменты, звязаныя з драматургіяй, нейкую сучасную нерэпертуарную драму праводзіць на базе цэнтра беларускай драматургіі ў Мінску, дзе на той момант за апошнія таксама 10 год з'явілася свая аўдыторыя, з'явіўся свой працэс, і яны умеюць кансалідаваць і творчыя сілы вакол маладых аўтараў, яны умеюць запрашаць публіку, экспертаў вакол вось гэтага, так, каб гэты працэсы навучання і, скажем так, абмеркавання ён праходзіў з найбольшай карысцю для ўсіх. І што адбылося з бабруйскім фестывалем за гэты час? Мы прыйшлі да таго, што на сёння гэтая праграма складзена з нейкім такім кампрамісным чынам, але яна, на маю думку, адна з самых цікавых і самых паспяховых за апошнія гады. Таму што вось усё, што я вось вам пералічыў, на гэтым фестывале прадстаўлена. І гэта не адбылося таксама раптам, а гэта вось такі паступовае развіццё цягам апошніх фестываляў. Вельмі важна тое, што разам з Бабруйскам да фестываля далучыўся менавіта цэнтр беларускай драматургіі, і цягам апошніх фестываляў, цэнтр эксперыментальнай рэжысуры таксама, яны пачалі ў рамках фестываля праводзіць чытанні сучасных беларускіх п'ес, яны пачалі рабіць эксперыменты разам з тэатрам, разам з акцёрамі, з трупай, і на сцэне ў выніку, дзякуючы там валявым высілкам кіраўніцтва тэатра, сучасная драматургія, актуальная сучасная драматургія з'явілася на сцэне бабруйскага тэатра, і гэта дало таксама свой эфект у тым сэнсе, што адразу як гэтыя пастаноўкі з'явіліся,
фестываль пачаў актыўна ўдзельнічаць у актуальных фестывалях як у Беларусі, так і за межамі. І гэта пайшло на карысць самім артыстам, таму што адна справа, калі ты працуеш у нейкім вось такім замкнёным творчым коле унутры горада, дзе цябе там, напрыклад, пазнаюць і твои поспехі прызнаюць, а зусім іншая справа, калі ты спаборнічаеш там за умоўныя гран-пры на міжнародных фестывалях у іншых краінах, і дзе ты разумееш, ты можаш паглядзець на сябе збоку, і ты разумееш, што як бы з таго, што ты робіш вось у межах тэатра, яно цікава, і ты нейкім чынам адбываецца твой унутраны творчы рост. Вось гэтыя працэсы, яны у тэатры адбываліся цягам апошніх год, і што мы бачым, калі мы паглядзім на афішу фестываля, якая вось анансавана, я адразу скажу, што я буду казаць толькі пра афіцыйную праграму, а прача афіцыйнай праграме будзе ёсць таксама праграма чытак, эскізаў маладых рэжысёраў на матэрыяле сучаснай драматургіі. Таксама будуць сустрэчы з тэатразнаўцамі, крытыкамі, якія будуць чытаць лекцыі для гледачоў. Уся гэтая праграма яшчэ мае адбыцца. І самае важнае, што вось гэтая праграма раптам яна склалася абсалютна натуральным чынам. Раптам з'явілася вялікая колькасць пастановак па сучаснай драматургіі, як у Беларусі, так і за межамі. І вось гэтае там прызнанне беларускіх драматургаў, сучасных беларускіх драматургаў як такой дзейнай сілы на постсавецкай прасторы, яно аб'ектыўнае, і яно таксама мае сваё адбітак адлюстравання ў праграме фестывалю. Яно адкроецца тым не менш класічнай п'есай. Гэта пастаноўка Міхася Краснабаева з Віцебска «Сымон Музыка». І гэта такая даніна ўсё ж такі павагі, даніна такого, скажем так, ўсё ж таки падкрэсліваецца такім чынам нейкая традыцыя беларускага тэатра. У мяне асабіста выклікае пытанне, наколькі гэта ўсё ж таки неабходна, але мне здаецца, сам факт таго, што вось у нас горад Бабруйск, і гэта такі негласна прызнаны менавіта цэнтр беларускай драматургіі, такое место сілы, дзе вось Дунін Марцінкевіч сидзеў і пісаў там у прыватнасці свае тэксты. І вось «Сымон Музыка» будзе паказаны 1 лістапада. Фестываль адкрываецца менавіта гэтым спектаклем. Але ўжо на наступны дзень у нас моцная, менавіта сучасная эксперыментальная праграма прадстаўлена. Это ў першую чаргу выдатны, мне здаецца, спектакль гомельскага маладзёжнага тэатра «Лецелі арэлі», «Лецелі качелі». Гэта п'еса Канстанціна Сцешака ў пастаноўцы Дзеніса Паршына. Такі вельмі напружаны, вельмі складаны спектакль, і гэта такі прыклад вось менавіта новай драмы, сучаснай драмы у беларускім тэатры, дзе ўзнімаецца складанае пытанне. Я ведаю, што калі з'явіўся гэты спектакль, ён адразу выклікаў вялікае абмеркаванне ў сацыяльных сетках на тэму, ці можна такія складаныя п'есы, дзе разважаюцца пра суіцыд сярод падлеткаў, і наколькі вось гэты матэрыял ён варты вось менавіта абмеркавання са сцэны. І мяне ўсцешыла, наколькі прафесійна спрацаваў, напрыклад, тэатр, які запрасіў спецыялістаў, менавіта там супрацоўнікаў, здаецца, органаў унутраных спраў, які праглядзелі гэты матэрыял, які сказалі, што не, гэта вельмі важна, каб гэта абмяркоўвалася, каб людзі, якія прыходзяць у тэатр, яны уключаліся ў нейкую грамадскую дыскусію наконт гэтага. А я яшчэ падкрэслю, што это вельмі цікавы мастацкі матэрыял. Дзеніс Паршын — это адзін з першых яго спектакляў, здаецца, другі ці трэці ў якасці рэжысёра, і ён раптам спрацаваў вельмі якасна разам з артыстамі.
і ў выніку спектакль вельмі цікавы. Другі спектакль, які будзе паказаны ў гэты дзень, это музыка вуліц, это праект цэнтра эксперыментальнай рэжысуры. Карына Рыбак робіць гэта на сцэне цэнтра сучасных мастацтваў. Гэта дакументальны спектакль. Карына апытала вулічных музыкаў і зрабіла такую кампіляцыю з гэтых інтэрв'ю, і артысты не проста расказваюць, што такое вулічная музыка, але яны выконваюць песні. Это вельмі музыкальны спектакль. Это сапраўды вось музыка вуліц. Ён вельмі камерны, вельмі цёплы па атмасферы, вельмі здорава там існуюць самі артысты, яны вельмі музычныя самі па сабе. І трэці спектакль гэта з Кіева, з тэатра «Залатыя вароты», это Дмітрый Багаслаўскі. Спектакль «Тата, ты мяне любіў», і гэта вельмі важны спектакль у тым сэнсе, што это такая прызнаная пастаноўка, это вельмі вядомы рэжысёр Станіслаў Жыркоў, і ён гэты спектакль прыязджаў, здаецца, ён паказваўся і ў Магілёве, і ў Мінску, і «Ціхі шэпт сыходзячых крокаў», здаецца, п'еса называецца правільна. І гэта вельмі цікава тое, якім чынам сучасная беларуская драматургія украінскімі акцёрамі па сутнасці прадстаўляецца як такі міжнародны украінска-беларускі праект, што сапраўды беларуская драматургія нагучыць не толькі як нейкае такое лакальнае дасягненне, што мы ўмеем сачыняць нейкія тэксты, нейкія словы, нейкія ідэі, якія адгукаюцца ў нашых суседзяў, якія размаўляюць, абмяркоўваюць, выносяць на грамадскае абмеркаванне. Это праблема бацькоў і дзяцей таксама. Гэта таксама нейкае асэнсаванне праблем жыцця і смерці і гэтак далей. Вельмі важны спектакль таксама прыязджае на наступны дзень. У нас такая праграма з Калугі. Прыязджае спектакль паводле Алексея Дударова «Не пакідай мяне», з прабачце таксама прыязджае «Сернада над далінай», спектакль паводле Васіля Быкова. З Грузіі прыедзе спектакль «Ты знойдзеш Алізу пад старым снегам» па новай п'есе Алены Іванюшынкі. І з Мінска будзе таксама спектакль Стаса Жыркова паводле кнігі Андруся Горвата «Гэта мы» паводле Радзіва Прутка. І вы бачыце, зноўку это замежная як бы праграма і з Грузіі, і з Расіі, і з Беларусі, такі супольна-украінскі беларускі праект. І у гэтым ён вельмі разнастайны таксама, таму што «Ты знойдзеш Алісу пад старым снегам» — это п'еса, якая вось напісана, здаецца, толькі ў гэтым годзе. І вось адразу она з'яўляецца на сцэне грузінскага тэатра. Гэта мы таксама праект, які з'явіўся літаральна раптам. Там у вясну Стас Жыркоў пабачыў спектакль Рамана Падалякі у Купаўскім тэатры і адразу сустрэўшыся ў Мюнхене, у Нямецчыне з беларускімі акцёрамі, вырашаюць таксама зрабіць менавіта гэты матэрыял цалкам па-іншаму. І на наступны дзень у нас пермскі тэатр юнага гледача пакажа спектакль «Лондон» паводле п'есы Максіма Дасько. Гэтая самая п'еса, напрыклад, ішла на сцэне бабруйскага тэатра, і гэта, здаецца, ці не першая ластаўка была такая сучаснай драматургіі менавіта на сцэне бабруйскага тэатра. Славуты тэатр «Пост» прывязе свой навейшы спектакль «Два персні». Гэта паводле
нават не скажа, што это п'еса Павла Прышко, гэта такі драматургічны матэрыял, які ён прыдумаў як канцэпцыю, і тэатр увасабляе это з традыцыйных песень савецкай эстрады вось выбудоўваецца цэлая нейкая ўнутраная гісторыя на сцэне, і па сутнасці такі спектакль дыскатэка, але разам з тым вось і вельмі важна, што гэты спектакль прыехаў, таму што это вось такое навейшае і найноўшае увасабленне беларускай эксперыментальнай драматургіі. Пра драматургію Павла Прышко шмат кажуць пра тое, што ён па сутнасці кожнай сваёй п'есы адмаўляе існуючыя формы тэатра і прыдумляе як сродкамі тэатра, калі тэатр разумець выкананне артыстамі для публікі нешта, але гэта можа адбывацца не ў сценах тэатра, это можа адбывацца, это не абавязкова павінен быць тэкст, это не абавязкова павінна быць вось менавіта п'еса. І вось тут мы па сутнасці пабачым то, якім чынам гісторыю, нешта важнае, нейкія ідэі можна перадаваць з дапамогай песень і танцаў. І калі пры гэтым это не з'яўляецца там традыцыйным балетам ці чымсьці такім, ці операй, да? Таксама ў гэты дзень будзе паказаны спектакль «Опіум», адзін з самых важных спектакляў мінскага тэатральнага працэсу. Александр Марченко рэжысёр, Віталь Каралёў драматург, і гэта вельмі важны і складаны спектакль для беларускага тэатральнага працэсу, таму што, ў прынцыпе, п'еса была напісана так, каб яе было складана сыграць. То бок там, па сутнасці, гэта такі, па-першае, псіхалагічны тэатр, але разам з тым мэтай самого спектакля, мэтай гэтай п'есы было паказаць, як з намі штосьці адбываецца між нашай воляй. Да? Звычайна традыцыйная драматургія і добра напісаная п'еса, это вось у нас ёсць герой, які нешта хоча і нечага дабіваецца, і у нас у выніку адбываецца нейкая падзея, і адбываецца вось трагічная ці камічная развязка. Але тут героі жадаюць аднаго, але свет, сацыяльны, міжнародны працэс, он створаны такім чынам, што яны з імі, вось гэтая падзея, гэтая трагічная развязка, яна быццам бы не абумоўлена вось ніякімі іхнімі канкрэтнымі ўчынкамі, жаданнямі і марамі. І тое, што ад нас не залежыць шмат таго, што з намі адбываецца, это такая вельмі трагічная гісторыя, і «Опіум» шмат значнае у гэтым сэнсе, «Опіум» для народа і гэтак далей. Тут не рэлігія маецца на ўвазе, а вось нейкая сучасная інфармацыйная прастора, якая намі віхляе. І гэта важны спектакль, паглядзець яго ў кантэксце менавіта Бабруйска, таму што там у п'есе гаворыцца пра невялічкі беларускі горад. Вельмі цікава, як гэты спектакль пройдзе, як прыме мясцовая публіка, таму што, ў прынцыпе, звычайна ён граецца менавіта у сталічным кластары ОК-16, і там цалкам такое спецыфічнае адстранёнае стаўленне да гэтага матэрыялу. І таксама вядомы спектакль тэатра беларускай драматургіі, гэта ўсё яна, п'еса Андрэя Іванова, з якой таксама пачаўся такі прарыў самай новай хвалі беларускай драматургіі, п'еса прысвечаная вось Фэйсбуку і таму, як маці і сыну вельмі цяжка наладзіць стасункі непасрэдна. На наступны дзень у нас будзе паказан спектакль «Моня», будзе спектакль купаўскага тэатра «Ураджай», будзе паказаны спектакль тэатра беларускай драматургіі «Сірожа». І гэта пра «Ураджай» і пра «Сірожа» можна сказаць, што гэта спектаклі вось для Мінска, для тэатральнага Мінска вельмі важны. Это такія свежыя прэм'еры.
адносна ураджае, это зноўку п'еса Павла Прышко. Это такая спроба маладой купалаўскай рэжысуры канкрэтна справіцца з гэтым матэрыялам. Сірожа — это вельмі важная для Александра Гарцуева. Ён надоечы быў у нас у эфіры, ён расказваў пра працу над гэтым матэрыялам. Юлія Чарняўская напісала тэкст пра тое, якім чынам адбываецца духоўнае сталенне вось гэтага пакалення 70-х, 80-х гадоў, якімі гэтыя героі прыходзяць у сучаснасць. І для Александра Гарцуева это вельмі важная тэма, таму што мы неяк вельмі адрубаем вось гэтым 91 годам нейкую нашу гісторыю нашай краіны да распада СССР, а разам з тым вось менавіта гэтым матэрыялам гэтая разлом нашываецца наноў, і мы разумеем, што шматлікія працэсы, якія адбываюцца тут і цяпер, яны закладзены менавіта ў той час. І закроецца фестываль 6 лістападам спектаклем «Сіртакі». Это вось прэм'ера, якая толькі рыхтуецца. Тацяна Трайновіч ставіць п'есу Вольгі Прусак. Это новая п'еса, яна, здаецца, нідзе яшчэ не была пастаўлена у рамках фестываля драматургіі «Райтбокс». Мы рабілі чытанне гэтай п'есы. Яна вельмі простая, вельмі смешная, і ў нейкай сэнсе это вось такі кампрамісны варыянт. З аднаго боку, это вельмі сучасная тэма эміграцыі, тэма маладога чалавека, маладой дзяўчыны, якая імкнецца сябе знайсці вось у вялікім горадзе. І разам з тым гэта матэрыял, які пададзены вельмі проста. То бок там не адбываецца вось нейкіх такіх зусім уже там забойстваў і чагосьці. То бок па жанру гэта ўсё ж такі камедыя. А бабруйскі тэатр у нас называецца тэатр драмы і камедыі. Вось. І не выпадкова, мне здаецца, гэтай п'есы менавіта закроецца фестываль. Вы бачыце, праграма вельмі разнастайная, але вось расказваючы пра яе, па сутнасці мне давялося пераказаць такія вельмі важныя тэндэнцыі, працэсы, якія адбываюцца у нашым тэатральным працэсе тут і цяпер. Тут і вынікі шматлікіх лабараторый, тут і п'есы, якія напісаны сучаснымі драматургамі менавіта пра нейкі боль сучаснага дня. Тут і самыя розныя віды драматургіі, дакументальныя п'есы і п'есы, скажем так, больш традыцыйныя. Я ведаю, што на фестывалі будзе працаваць журы, тут таксама як бы адбудзецца такое нейкая у тэатральных крытыкаў, у тэатральных спецыялістаў знойдзецца магчымасць там нейкім чынам адзначыць свае найбольш важныя моманты, свае ацэнкі адносна актуальнага тэатральнага працэсу. Таксама важна. Мне здаецца, што гэта нельга недаацэньваць. Будуць абмеркаванні, будуць сустрэчы, будзе таксама дадатковая праграма, як я ўжо і казаў. І мне вельмі важна, што каб у тэатра у першую чаргу і не ў апошнюю чаргу у грамадскасці бабруйскай у іх з'явілася дакладнае ўсведамленне функцыі гэтага фестываля для них саміх. Фестываль прыязджае ў горад, і ёсць магчымасць не толькі паглядзець лепшыя дасягненні тэатраў, вось хай сабе ў гэтай досыць абмежаванай галіне сучаснай драматургіі, але ёсць час усвядоміць, а навошта тэатр нам, навошта мы збіраемся разам у зале глядзець спектаклі. І я спадзяюся, што гэта паўплывае на развіццё не толькі тэатра, але і культурнага асяродка ў Бабруйску цалкам. На гэтым я сканчваю. З вами быў Алексей Стрэльнікаў. Мы размаўлялі пра фестываль нацыянальнай драматургіі ў горадзе Бабруйску, які пачнецца 1 лістапада. Да новых сустрэч.